Бондар Савелий. Сярэдняя школа нумар 17. 11 клас. Аркадь Куляшоў. Балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытнай сцяжынцы, 4, пад канвоем, з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады, хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоніць цётку, сястру мінае. А мінае гэты бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы, загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць, мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на мінаевай хаце і клеце. А не з'явіцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі, дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці мінае. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькому хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі і сонца, і неба? А ці скора нас вызвалі, татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзіцятка, волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае жанчына, у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога толькі меншы сын, 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей мінае. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У астрожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твая гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч прыходзіць, сонца ўзыходзіць. Заспявалі жаўранкі ў поле. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык рад і сонцу, і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае, сына мінае. Стрэл? Упаў хлапчук 3гадовы. Кат ізноў пісталет узнімае. На сцяне заложніка ў цені. Вось і ўсё. Перад бацькам мінаем станьце ўсе бацькі на калені.